Роботы эвалюцыянуюць занадта хутка. Паглядзіце толькі на гэтага жалезнага карапуза. Па ўзроўню развіцця ён ужо 100% дагнаў мяне з 9 класа. Гляджу, як ён змагаецца з непаслухмянай гравітацыяй за тое, каб стаць роўна, і ўспамінаю сваю першую дарослую дыскатэку і тую першую пляшку віна за жупранскім домам культуры. Дзякуй табе за ностальгічныя ўспаміны, маленькі выпівоха. Наперадзе цябе чакае цэлы свет цікавостак. Як і гледачоў новага выпуску тэхнавукі. Прывітанне ўсім, за мікрафонам Віталь Аляхновіч. Сёння я падрыхтаваў для вас бярэмя цікавостак са свету тэхналогій, навукі і космасу. Першыя кадры сусвету з перадавога тэлескопа, аднаўленне мовы паралізаванага, яшчэ адзін прыгожы ракетны выбух і шмат іншага. Авансам праціскайце падабайку, будзе весела, цікава, а часам і агідна да ванітаў. Каманда Google DeepMind прадставіла палегчаную версію свайго штучнага інтэлекта Gemini Robotics, які можа працаваць непасрэдна на робаце, аўтаномна, без доступу да інтэрнэту. Пра гэтую шэі мадэль я расказваў у тэхнавуцы нумар 20. Шукайце яе дзесьці тут. Калі коротка нагадаць, то Gemini Robotics — гэта так званая Vision Language Action мадэль, то бок штучны інтэлект, які спалучае зрок, разуменне мовы на слых і выконвае на гэтай аснове нейкія дзеянні. Прасцей кажучы, ён можа зразумець, што вы сказалі, убачыць, што ёсць навокал і зрабіць патрэбную справу. Нават калі раней яму гэтага ніхто не паказваў. Паменшаная і аптымізаваная версія мадэлі здольная круціцца цалкам лакальна, прама ў жалезе, без доступу да вялікай і моцнай версіі, дзесьці там, на воблаку. І што цікава, працуе яна амаль гэтак жа добра, як яе старэйшая воблачная сястра. То бок робот здольны разумець каманды, аналізаваць наваколле і выконваць тонкую працу з прадметамі нават тады, калі Wi-Fi адключылі, а сісадмін не выйшаў з запою. Кіраўніца аддзела роботатэхнікі ў DeepMind Караліна Парада тлумачыць, што новая версія можа вучыцца адразу на хаду. Дастаткова 50-100 дэманстрацый, каб адаптавацца да новых заданняў. Такі падыход асабліва карысны там, дзе забаронены выхад у сеціва. Напрыклад, на ваенных аб'ектах, у медыцыне або проста на беларускім хутары з Edge-злучэннем. Да гэтай пары 2G 10, але ёсць. А яшчэ палегчаная мадэль зручная для распрацоўшчыкаў, бо разам з ёю Google упершыню прапануе SDK – камплект для распрацоўкі, з дапамогай якога можна дакручваць шэі пад канкрэтныя патрэбы. Google DeepMind паказвае, што роботы могуць станавіцца разумнейшымі і больш самастойнымі, нават без злучэння з мазгавым воблачным цэнтрам. І хоць поўнафункцыянальная старэйшая версія Gemini па-ранейшаму мацнейшая, яе малодшы брат ужо гатовы рабіць сваю справу. Таму рыхтуйцеся да часоў, калі ваш будучы разумны пыласмок пачне падазрона ціхенька нешта сабе мурлыкаць пад нос у кутку. Яго мазгі, пэўна, ўжо будуць прыдатныя для Gemini. Дарэчы, такога кшталту сінергія роботаў і Vision Language Action мадэляў самы перадавы тренд у роботатэхніцы. Ёсць такая кампанія Generalist, якая хоча стварыць агульнага прызначэння робота. Не проста машыну, а амаль універсальнага выканаўцу, што зможа рабіць розныя карысныя справы ў рэальным свеце. Ад складання скрынкі да сартавання цвікоў. Пакуль гэта не жалезны чалавек, але першыя вынікі выглядаюць даволі годна. Каманда Generalist трэніруе end-to-end нейрасеткі, якія кіруюць роботам у рэальным часе, па камерах і іншых нейкіх сэнсарах. Гэтыя сеткі не пішуць код, не складаюць план, не разважаюць на словах, яны проста глядзяць, што перад імі, і дзейнічаюць сапраўды спраўна. Праз якія выпрабаванні праходзяць гэтыя роботы. Па-першае, нам паказалі сартыроўку дробных дэталяў. Робот хапае і раскладвае маленькія цвікі і балты з кучы па сваіх месцах. Рабіць гэта складана, бо прадметы тонкія і трэба размяшчаць кожны элемент у свой адсек.
Другое згортванне скрынкі і укладванне туды ланцуга. Тут трэба працаваць з дэфармаванымі аб'ектамі, спраўляцца з доўгімі паслядоўнасцямі дзеянняў і не памяць скрынку. Робат акуратна зашпільвае бакавіны, змяшчае ланцуг унутр, а пасля дакладна з міліметровай дакладнасцю закрывае гэтую скрыначку. Трэцяе, вяртанне шрубак у слоік. Робат выкарыстоўвае інструменты і прымяняе імправізацыю. Саскрабае шрубкі з магніта, згортвае папяровую талерку ў варонку і сыпле іх у слоік, або падбірае адна ад адной. Тут патрэбна сінхранізацыя дзвюх рук і вельмі тонкае пачуццё. Чацвёртае, што нам паказалі, гэта разборка і сартаванне лего і крыху кіданне яго. Робат разбірае канструкцыі з лего і сартыруе кубікі па колерах. Ён вучыцца правільна перахопліваць, выкручваць, хістаць і нават кідаць кубікі ў скрыні. Але не абы-як, а з улікам фізікі, вагі і патрэбнай хуткасці. Пакуль роботы вось так вучацца складаць ланцуг, не пашкодзіўшы скрыначку, таму можна пачувацца бяспечным перад будучым скайнетам. Але вось калі яны навучацца збіраць мэблю IKEA без інструкцыі, вось тады сапраўды трэба будзе задумацца і шукаць бульбяннік, дзе схавацца. Хачу падзяліцца з вами пудзілкай пра харчовае атручванне. Я не так даўно такое адное перажыў, не вельмі прыемная справа, і пэўна, вы не раз з гэтым самі сутыкаліся. Хтосьці пераседзіць на ўнітазе, хтосьці ледзь да яго дабяжыць, сітуацыі бываюць розныя. І нават у самых экстрэмальных выпадках звычайна справа не заходзіць далей, чым нязмыўная ганьба. Звычайна ўсё абыходзіцца без шпіталізацыі, але не ў гэтым выпадку. 59гадовы жыхар Кітая пасля порцыі сумнеўнай вулічнай ежы, падрабязнасці, што менавіта гэта было, засталіся нейкай загадкай, у навуковай працы пра гэта не распавядаюць. Але вось ён адчуў нешта больш жудаснае, чым звычайны бунт у страўніку. Праз некалькі гадзін яго літаральна разнесла знутры. Ваніты былі настолькі моцныя, што ён разарваў сабе стрававод. Гэтая надзвычай рэдкая і смяротна небяспечная з'ява мае назву сіндром Бурхаве. Адзін са шматлікіх медыцынскіх тэрмінаў, якія непажадана гугліць. Пры ім стрававод, канал, які злучае нашае горла і страўнік, на сабе не паказваю на вас, літаральна рвецца ад рэзкага і моцнага павышэння ўнутранага ціску. Як правіла, гэта здараецца падчас моцнай ваніты ці спазмаў. Калі не аказаць медычную дапамогу на працягу 12-24 гадзін, рызыка памерці дасягае 100%. У выпадку гэтага няшчаснага гурмана ўсё скончылася, дзякуй Богу, адносна шчасліва. Лекары з бальніцы Цылу ў горадзе Циндао уставілі трубку ў грудную клетку, каб адпампаваць вадкасць і праверылі стрававод праз кантрастнае рэнтген-даследаванне. Выявілася вялікая расколіна, праз якую кантрастнае рэчыва трапляла проста ў грудзі. Меркаваная прычына – выбуховае ўнутранае сцісканне, якое арганізм проста не вытрымаў. Пасля тэрміновай аперацыі мужчына правёў у шпіталі 35 дзён. Яго выпісалі з зондам для харчавання, які ішоў у яго тонкую кішку. Есці нармальна ён яшчэ доўга не мог, поўнае аднаўленне заняло 3 месяцы. Выпадак быў апісаны ў часопісе The New England Journal of Medicine. Тут я вам нічога не выдумляю, медыкі ўсё яшчэ не маюць адназначнага тлумачэння, чаму ўзнікае гэты сіндром. Ёсць здагадка, што падчас ваніты страваводны сфінктар, такая сабе брамка, што звычайна адкрываецца, каб прапусціць ежу, застаецца зачыненым, а ўнутраны ціск расце і прарывае самую слабую частку стрававода. У сярэднім у свеце фіксуецца каля 3 выпадкаў на мільён чалавек у год. Так што, сябры, памятаем, вулічная ежа можа быць смачнай, але часам яна проста бомба. Не ведаеш, з якога боку рване. І калі вам падабаюцца такія незвычайныя гісторыі, падтрымайце іх з'яўленне, падпісацца на Patreon ці на сайт, напісаць цёплае слова ў каментарах або проста ціскануць падабайку. Усё гэта дапамагае тэхнавуцы выходзіць далей. Дзякую тым, хто ўжо робіць гэта. Асаблівая падзяка Мова.хау, Дмітрыю Судніку, Хіміку 94, Аляксею Гулеву, Алесю, Аляксею, Яўгену Барановскаму і Венте ID.
На вяршыні чылійскіх Анд, у месцы, дзе ноч цёмная, як у шахце, і паветра сухое, як попел у печы, запрацаваў тэлескоп, які можа перакуліць наша ўяўленне пра сусвет. Імя яму абсерваторыя імя Веры Рубін, астранома, якая першай знайшла сур'ёзныя доказы існавання цёмнай матэрыі, таямнічага клею, што трымае галактыкі разам. Прыбор атрымаўся настолькі дасканалым і сучасным, што яго можна з гонарам назваць вачыма чалавецтва, што глядзяць у глыбіню космасу з дакладнасцю і цярплівасцю майстра ювелірнай справы. Першыя фотаздымкі ўжо паказаны публіцы ў панядзелак 23 чэрвеня. На адным з іх зорны радзільны дом, віхоры з газу і пылу на адлегласці 9000 светлавых гадоў у месцы, дзе ствараюцца новыя зоркі. Сам тэлескоп пабудаваны так, каб бачыць не толькі далёка, але яшчэ і шырока. Яго вялізная галоўная люстэрка мае ў дыяметры 8,4 метры. Яно выраблена з суцэльнага кавалка борасілікатнага шкла, пакрыта пластом чыстага срэбра таўшчынёй 120 нанометраў. Для кантэксту такія навуковыя прыборы, як касмічныя тэлескопы Хаббл ці Джеймс Уэб, маюць поле зроку менш за 0,05 квадратнага градуса, што эквівалентна ўсяго некалькім процентам ад памеру поўнага месяца. Рубін, наадварот, можа адначасова адлюстроўваць 9,6 квадратных градусаў. Гэта каля 45 поўных плошчаў месяца на небе. Таму так, гэта крыху іншы, але ўсё ж такі унікальны інструмент, які робіць умоўна панарамныя здымкі, але вельмі часта. Гэта значыць, мы ўпершыню пабачым космас як працэс, як адныя зоркі з'яўляюцца, другія знікаюць, як вандруюць астэроіды і якія з іх небяспечна ляцяць у наш з вамі бок. Тэлескоп будзе праглядаць увесь паўднёвы небасхіл кожныя 3-4 дні цягам 10 гадоў. Рубін зробіць больш за 2 мільёны здымкаў і як мінімум 825 разоў наведае позіркам кожны аб'ект, які зможа ўбачыць. Гэта дазволіць выяўляць мільёны выбухаў звышновых зорак, даследаваць з'явы, якія згінаюць прастору і час, а таксама выявіць 6 мільёнаў цел у нашай сонечнай сістэме, 17 мільярдаў зорак у нашай галактыцы і 20 мільярдаў галактык у сусвеце. Шалёныя лічбы. Пераважная большасць змен, якія будуць фіксавацца на небасхіле, будзе тычыцца яркасці, а не непасрэдна руху. Кожны здымак, які робіць тэлескоп Рубін, адразу параўноўваецца з базавым, і калі нешта змянілася, праграмнае забеспячэнне будзе выдаваць сігнал. Такіх сігналаў будзе каля 10 тысяч на адзін здымак, да 10 мільёнаў за ноч. Прычынай большасці змен будзе не рух аб'ектаў, а змена іх яркасці, як я ўжо казаў. Гэта могуць быць зоркі, выбухаць, пульсары, мігцець. Карацей, дыханне галактык будзе ператварацца ў сігналы, на якія можна нават будзе падпісацца праз так званых алерт-брокераў. Гэта такія аўтаматызаваныя сістэмы, што адсейваюць цікавыя выпадкі для навукоўцаў. Калі ты, скажам, палюеш на звышновую зорку тыпу 1А, то можаш падпісацца на адпаведную рассылку і атрымаеш апавяшчэнне, калі Рубін нешта такое заўважыць. Так што гэта ўжо амаль касмічны пуш-натыфікатар для астраномаў. За першыя 10 гадзін працы тэлескоп ужо выявіў больш за 2000 новых астэроідаў і 7 аб'ектаў побач з зямлёй. Для параўнання, усе астатнія абсерваторыі разам за год знаходзяць прыкладна 20 000. Унутры гэтага цудоўнага назіральніка знаходзіцца наймацнейшая лічбавая камера ў свеце – 3200 мегапікселяў. Каб убачыць адзін поўны здымак у роднай раздзяляльнасці, спатрэбілася б у адну велічэзную сцяну сабраць 400 тэлевізараў з раздзяляльнасцю 4К, зразумела ж. Каб вывесці на гэтую сцяну здымак памерам 6,4 гигабайта. Па аднаму здымку кожныя 40 секундаў амаль кожную ноч, год за годам. За 10 гадоў назбіраецца байтаў на 60 мільёнаў мільярдаў, 6 з 16 нулямі. Калі я правільна падлічыў, 60 петабайт ці 60 мільёнаў больш звыклых для нас гігабайт. Тэлескопу патрэбныя ўсяго 15 секунд, каб зрабіць адзін здымак і 2 секунды, каб яго выгрузіць у спецыяльна збудаваны дата-цэнтр.
У ім будуць захоўвацца даныя за 1 месяц на выпадак нейкіх форс-мажораў з 100-кіламетровай валаконнай аптычнай трасай да бліжэйшага горада Ла-Сірена. Форс-мажор, дарэчы, можа быць нават не ў выглядзе метэарыта ці дыназаўраў, людзі банальна крадуць там абсталяванне. Асаблівасць тэлескопа яго стабільнасць. Ён будзе здымаць тое самае неба зноў і зноў у пошуках усяго, што змянілася. Ад вандроўных камянёў да нечаканых выбліскаў. Гэта не проста глядзельня, а касмічны архівіст, што захоўвае кожны момант вялізнай нябеснай хронікі. І калі 9-я планета, не тая, што Плутон, прабач, сябра, у нашай сонечнай сістэме ўсё ж таки існуе, то Вера Рубін яе знойдзе. Магчыма, яшчэ да таго, як вы даглядзіце гэтае відэа да канца, ну ці за першы год працы, як спадзяюцца астраномы. Таму чакаем цікавых навінаў. Новае даследаванне показала, што чалавечы мозг можна падключыць да прылады, якая сінтэзуе гаворку амаль у рэжыме рэальнага часу. У эксперыменце такі мозгавы сінтэзатар дапамог чалавеку, які страціў здольнасць размаўляць з-за невралагічнай хваробы. Ён змог зноў загаварыць, пытацца падкрэсліваць інтанацыйна словы і нават спяваць кароткія мелодыі. Даследчыкі з каліфарнійскага універсітэта ў Дэвісе імплантавалі 4 мікраэлектродныя масівы, агулам 256 штук, у розныя зоны мозгу 45-гадовага пацыента з БАС, бакавым аміятрафічным склерозам, страшная хвароба. Зоны абіралі спецыяльна тыя, якія адказваюць за кантроль цягліц, што ўдзельнічаюць у маўленні. Атрыманы мозгава-камп'ютарны інтэрфейс не чытаў думкі, як гэта звычайна выглядае ў фантастыцы, а менавіта расшыфроўваў сігналы, што ўзнікалі, калі чалавек мэтанакіравана, свядома спрабаваў сказаць нешта ўслых. Сістэма записывала нейраактыўнасць, калі пацыент спрабаваў зачытаць тэкст з экрана, і на аснове гэтых даных навучыла штучны інтэлект. Акрамя таго, была выкарыстана нейрамадэль для кланавання голасу, штосьці пэўна падобнае да Eleven Labs. Яе навучылі ўзнаўляць гук голаса пацыента да хваробы. І пацыент сказаў, што гучаў ён як сапраўдны голас, яго сапраўдны голас, і гэта зрабіла яго шчаслівым. Сістэма атрымалася даволі прасунутая, таму што навучылася нават распазнаваць розніцу паміж пытальным сказам і сцвярджальным, што ў гутарцы звычайна перадаецца праз розніцу ў інтанацыі на канцы сказа, а таксама дазволіла інтанацыйна вылучыць нейкія асобныя словы ці нават, вось гэта, як я ўжо казаў, спяваць просценькія, каротенькія мелодыі. Але зразумела ж, гэта пакуль толькі proof of concept, нават не камерцыйны прататып. Не ўсё ідзе ідэальна. Слухачы разумелі сінтэзаваную гаворку прыкладна ў 56% выпадкаў. Што вядома, больш за 0, але ўсё ж далёка да звычайнай размовы. Агулам затрымка паміж сігналам у галаве і гукам склала ўсяго 25 мілісекунд, хутчэй, чым міргнуць вачыма. Навукоўцы падкрэсліваюць, да штодзённага выкарыстання яшчэ далёка, але даследаванне паказвае, што ўжо сёння мы можам набліжацца да аднаўлення жывой натуральнай гаворкі для тых, хто страціў яе праз хваробу ці траўму. Далейшыя планы палепшыць дакладнасць, пашырыць эксперыменты і, магчыма, прыцягнуць якія-небудзь кампаніі з гэтай індустрыі да клінічных выпрабаванняў. Пакуль жа гэта першы, але шмат абяцаючы крок для ўзнаўлення моўных здольнасцяў для тых людзей, каму не пашчасціла. Амерыканскае касмічнае агенцтва НАСА нядаўна правяло 2 важныя выпрабавальныя запальванні новых рухавікоў для сваёй велізарнай ракетнай сістэмы Space Launch System, якая павінна даставіць амерыканцаў на месяц. І калі адно прайшло ціха і гладка, дык другое выбухнула літаральна і метафарычна на вачах у гледачоў з Ютуба. У штаце Місісіпі НАСА запаліла новы рухавік РС-25 на вадкіх кіслародзе і вадародзе. Раней такія ставілі на касмічныя шатлы, але яны ўжо даўно адышлі ў гісторыю, на жаль, клёвыя былі. Непасрэдна гэты рухавік будзе выкарыстоўвацца на 5-м палёце СЛС місіі Артеміс-5, якая, як чакаецца, адправіць астранаўтаў да месяца.
Пры выпрабаванні рухавік паказаў сябе годна, працаваў 500 секунд і дасягнуў 111% сваёй нарматыўнай магутнасці, нават больш, чым старыя шатлавыя рухавікі. Іншая справа — выпрабаванне новага цвёрдапаліўнага паскаральніка ад кампаніі Northrop Grumman у штаце Юта. Гэта частка праграмы BOL, якая мусіць праапгрэдзіць рухавікі для далейшых місій СЛС, пачынаючы з Artemis 9, калі яны ўвогуле будуць. Пачыналася ўсё як па масле, рухавік выдаў 3,9 мільёнаў фунтаў цягі, як падказвае Google, гэта 17,5 мільёнаў беларускіх рублёў цягі. Ці калі ў перакладзе на сур'ёзную мову, то амаль 2000 тонн. Гэта шмат, больш, чым цяпер цяга ў цяперашніх паскаральнікаў СЛС. Але праз 100 секунд пасля запуску стала ясна, нешта пайшло зусім не так. Activate afterluge. Activated. Whoa. T plus 110 seconds. Участак пад соплам пачаў плавіцца і раптам самое сопла літаральна разляцелася на кавалкі. Рухавік працягваў палаць, пакуль не выгарала ўсё паліва, бо стоп-слова Флюгегенхаймен цвёрдапаліўныя ракеты не разумеюць. СЛС — гэта флагманская ракета НАСА для вяртання чалавека на месяц, але яе будучыня пад пытаннем. Пры адміністрацыі Трампа прапанавалася скончыць праграму пасля 3 палётаў. Зараз у Кангрэсе абмяркоўваецца, каб дазволіць 5. Між тым, камерцыйныя кампаніі тыпу SpaceX, той жа Blue Origin прапануюць таннейшыя і больш гнуткія рашэнні. А СЛС — гэта праект на дзесяцігоддзі з рухавікамі, якія каштуюць як палова футбольнага клуба. Больш за тое, шмат у чым гэта рэтра-касманаўтыка. У ёй выкарыстоўваюцца дэталі ад шатлаў, якія спынілі палёты яшчэ ў 2011 годзе. НАСА ўжо вычарпала запасы старых рухавікоў і мусіць замаўляць новыя па цане, якая прымушае аналітыкаў чухацца ад здзіўлення. Гэтая новая версія рухавіка, што пацярпела няўдачу, мае намер зрабіць сістэму мацнейшай, лягчэйшай і больш сучаснай. Тут табе і вугляродны кампазіт замест сталі, і электронныя сістэмы замест гідраўлічных, і новы рэцэпт паліва. Але з разлятаючымися на аскепкі соплам пакуль выглядае не надта ўпэўнена. НАСА з цяжкасцю рухаецца наперад са сваёй Space Launch System. Яна вельмі дарагая, складаная, але ўсё яшчэ цэнтральная для амерыканскага вяртання на месяц. І хоць адзін рухавік толькі што даказаў сваю моц, іншы літаральна ўзарваўся, што пры рэальным старце азначае жудасную катастрофу. Ці стане гэта перашкодай для праграмы Artemis, пакажа час, але дакладна адно. Ракеты — гэта не толькі слава і касмічныя заваяванні, але і шмат дыму, грошай і кавалкаў металу, якія часам ляцяць у нябёсы не зусім у патрэбным кірунку, але яны, прынамсі, рухаюцца. І глыбінныя галактыкі, і гіганцкая чыпаліна з магутным рухавіком НАСА, і нават робат, які сартуе цвікі — гэта частка аднаго і таго ж працэсу, у якім чалавек спрабуе зразумець, аднавіць, палепшыць самого сябе і свет наўкол. Мы вучым машыны бачыць і гаварыць, каб лепш пачуць сябе. Мы углядаемся ў неба, пакуль не знойдзем там адказы ці, можа, толькі новыя пытанні. Мы будуем ракеты, каб аднойчы вярнуцца дадому з новым разуменнем свайго месца. Таму няхай гэты свет будзе вам цікавым і жывым. Гэта была Тэхнавука. Для вас працаваў Віталь Аляхновіч. Да сустрэчы.